Вітаю ўсіх! Вітаю ўсіх! Я Женя. Я Владислав Гарбацкі, сацыялінгвіст, гендерны даследнік. А гэта падкаст «Лоўца слоўцаў» на Беларусь ФМ. Кожны тыдзень мы выпраўляемся на паляванне ў моўны лес, дзе шукаем знікаючыя, падзабытыя і новыя словы беларускай мовы. Мы ловім і збіраем віцеблянізмы, фемінітывы, словы са старых кніг і жывыя наватворы. Высвятляем, адкуль яны прыйшлі, як змяняліся, дзе захаваліся і ці могуць зноў вярнуцца ў жывую мову. Запрашаем усіх далучыцца да нас. На гэтым тыдні мы засяродзімся на фемінітывах. Гэта не толькі пытанне моды, это пытанне актуальнае, сімвалічнае, вельмі важнае, з якім мы у мовазнаўстве займаемся здаўна, але мы бачым, што ў грамадстве яно выклікае шматлікія пытанні. Калі ў мовазнаўстве мы проста фіксуем колькасць гэтых фемінітываў, якія з 15 стагоддзя па 21 павялічылись, там не ведаю, ад некалькі дзесяткаў да 3000 нечак словаў, гэта відаць такая прагрэсія цікавая, вельмі важная, то мы просто збіраем гэтыя словы, фемінітывы, назоўнікі да жаночага роду, мажліва, варта паўтарыць, што гэта за фемінітывы. Назвы вельмі часта такі пужаюць, палохаюць людзей, але я заклікаю гэтых словаў не баяцца, гэта просто назоўнікі жаночага роду, якія азначаюць асобу жаночага полу паводле прафесіі, пасады альбо роду заняткаў. Напрыклад, дырэктарка, настаўніца, шляхцянка, працоўная, сялянка і гэтак далей. Вось гэта прыклады фемінітыву, які мы жывём сярод гэтых словаў. Для мяне, для сацыялінгвіста, пытанне, чаму іх раптам у грамадстве пачалі баяцца. Яны выконваюць вельмі простую функцыю, яны апісваюць тое, што ёсць. В грамадстве ёсць жанчыны, мы апісваем, там, Яўгенія, Ірына, то бок імя нават ёсць, але чаму? І гэтага мы не баімся. Гэта канкрэтна азначае. Тое самае робяць і гэтыя фемінітывы ў сферы прафесіі. Яны проста апісваюць, паказваюць, пра каго размова ідзе. Таму што калі мы не выкарыстоўваем гэтыя фемінітывы, мы бачым, што здараюцца вельмі кур'ёзныя і часта абсурдныя сітуацыі. Калі мы не фемінізуем, мы можам памылкова зразумець інфармацыю. Самы тыповы выпадак, я яго часта паўтараю, які адбыўся на старонках газеты «Наша Ніва», якая пэўны перыяд мала выкарыстоўвала фемінітывы, хаця яна досыць актыўна іх выкарыстоўвае, але вот яна, напрыклад, не апісала, забаялася, там, не ведаю, слова фемінізаваць кіраўнік, кіраўніца, і напісала кіраўнік службы бяспекі. І атрымалось, што эстонскі прэзідэнт пабраўся шлюбам з кіраўніком спецслужбы Латвіі. І я калі прачытаў, я так і зразумеў, і многія так прачыталі, таму што потым там былі каментары. І людзі пачалі здзіўляцца. Хаця в тэксце ўсё было зразумела, былі фоты, і на фота былі жанчына і мужчына. Але вот бачыце, как важно, это збівае з панталык у нас. Я подумал, думаю, такая вот ситуация. Я ведаю, что в Латвии, в Эстонии на той момент не было законов, які дазвалялі шлюб, напрыклад, гей-шлюб. Але вот бачыце, какие адразу асоциации могут выкликаться, калі мы просто некорректно выкарыстоўваем слова. А калі было написано, что эстонский президент побрался с шлюбом, с кіраўніцай бяспекі, там, все было б ясно, правда? И таких много-много выпадков. Тому это я этот прыклад прыводжу, каб паказаць, наколькі глупа, абсурдна і недалёкасяжна не выкарыстоўваць фемінітыў. Іх выкарыстоўваюць все, іх выкарыстоўваюць все носьбіты. Чамусьці, вот, не ведаю, апошні 20 год гэта тэма здзіўляет і, не ведаю, раздражняет некаторых. Ну, я думаю, носьбітаў і мовазнаўцаў гэта пытанне не здзіўляе, таму мы вось будзем часта вяртацца і гуляць па гэтай сцежцы. Вельмі багаты цікавы матэрыял з 15 стагоддзя, нават з 14 стагоддзя старабеларуская мова назапасіла ў сферы фемінітываў. Мы будзем регулярно вяртацца да некаторых самых таких, мажліва, таких непростых, складаных выпадкаў, тому што, мы не будем абмяркоўваць, напрыклад, фемінітыв настаўніца. Все ведаюць настаўніца, пытанні не выклікаюць, бо абсалютна большасць настаўніцаў настаўніцы, не настаўнікі. Хаця, калі выдаюць прэмію ці уручаюць узнагароду найлепшы настаўнік году, пішуць мужчынскую форму, найлепшы настаўнік, і такая полоска вешаецца праз плечо, і стаіць жанчына, але напісана найлепшы настаўнік года. Это вот зноў такі прыклады, чаму так, неяк не ўсе гэтыя нелагічнасці. Але мы вернемся да фемінітыву. Сёння можна спыніцца на адным вельмі цікавым актуальным кейсе, які таксама апошнія гады з 22 году выклікаў шматлікія дыскусіі ў сеціве, таксама падчас жывых сустрэчаў. Я ведаю, многія мовазнаўцы абурались. Тут якраз вот гэта сцежка, як мы з табой, Женя, казалі, сцежка будзе скрыжоўвацца з іншымі сцежкамі. Тут якраз мы ідзе па сцежцы фемінітыва, але в нашу дарогу вальецца дорожка неалагізму. Словы, якія
ствараюцца новымі пакаленнямі. Гэта вельмі добры працэс, вельмі добрая тэндэнцыя, калі маладыя ствараюць новыя словы, бо яны не задаволены старымі альбо не ведаюць, што былі старыя формы, ну і гэтак далей. І гэты прыклад слова, з якога мы пачнем нашу рэгулярную размову пра фемінітывы, я сёння прапаную спыніцца на фемінітывах. Это не адно слова, это некалькі. Мы ўвогуле будзем казаць пра гэта часта, што фемінітывы, у іх ёсць пэўная праблема в тым, што з-за таго, што былі маргіналізаваны многія прафесіі жанчын, стварались некалькі словаў. І гэта, што называецца, нестабільныя такія формы ў мове, і гэта паказальнік, насамрэч, з аднаго боку багацця лексычнага, але з іншага боку, людзі, калі бачаць, што некалькі варыянтаў ёсць, яны пачынаюць хістацца, сумнявацца і выбіраюць мужчынскую форму, таму што яна вот стабільна, ёсць слоўнік. Ну, напрыклад, там, не ведаю, этнолог. Ёсць там формы такія, якія яшчэ неустойлівыя. Этналагіца, этналагіня. І людзі пачынаюць сумнявацца, і яны беруць проста этнолог, і все, бо яна вот слоўніку ёсць, і яна адна. Вось гэта варыятыўнасць вельмі часта не спрыяе фемінітыву, мы будем пра гэта гаварыць таксама. І вось якраз слова альбо некалькі словаў фемінітываў, на якіх мы сёння спынімся, я бы хацеў на гэтых прыкладах спыніцца, азначаюць кабетаў зняволеных. Увогуле зняволеных у глобальна, палітычна зняволены, зняволены в турме, у астрогах, у гістарычнай перспектыве, сяння, у гулагаўскім зняволены, гэтак далей. І вось паглядзець, як беларуская мова рэагавала і апісвала гэтых жанчынаў. Таму што на дадзеным этапе ёсць пэўная сапраўды нестабільнасць, з аднаго боку неупэўненасць, і нават многія мовазнаўцы, калі они адразу, конечно, зазіраюць слоўнікі. А в слоўніках, будет просто слово вязень. Вязніца, турма, і падаецца мужчынская форма зняволены, хто? Вязень. Вот як будет жанчына, якая зняволеная? Ведь часто вельмі апісальны пишут зняволеная. Там астрожніца, турэмніца, ну і гэтак далей. І нават многія мовазнаўцы сцвярджаюць, што ад слова вязень немажліва сфармаваць фемінітыв. Гэта не зусім праўда, таму што в дыялектах ёсць гэтыя фемінітывы, і вось зноў жа гэты дыялекты і разнастайнасць, гэта варыятыўнасць, яна палохае многіх. І гэта прывяло да гэтай сітуацыі, і калі ў 22-м годзе маладое пакаленне, калі не памыляю, журналістка, Евгения Доўгая, она как раз з калежанкамі стварылі і праект падтрымку жанчын у палітзняволеных, і я пакуль бачу спецыяльна не агучваю фемінітывы, якія ёсць у беларускай мове, каб крышачку нагрэць тэмпературу і паступова дзеліцца гэтымі фемінітывамі. І яны прыдумалі і назву праекта, і новае слово неалагізм. Палітвязынка или палітвязынка. В розных выпадках было, я двойчы чуў розныя націскі. Палітвязынка. І якраз вельмі цікава, журналістка Евгения сама і патлумачыла в адным з інтэрв'ю на Радыё Свабоды, што мы выйшлі, мы пабачылі, што ёсць слова вязень для мужчын і няма нічога для жанчын. І мы стварылі слово палітвязынка. Я думаю, палітвязынка. Хаця, бачыце, вот за гэтай неупэўненасці і неалагізм нават мы, мовазнаўцы, мы самі не ведаем, куды паставіць, таму што слова незвыклае. Я і ёсць беларускай мове, дзе мы націск можам паставіць, плюс вельмі такая экзатычная форма стварэння слова. Она нас збівае з панталыку. Гэта ніводны фемінітыў беларускай мове, ні старабеларускай, ні сучаснай не фармаваўся такім чынам. З дапамогай суфікса, вось «ынк» ніколі. Таму гэта мовазнаўца, напрыклад, спадар Вінцук-Вячорка, написал, зареагаваў на гэта і написал, што может быть, але просто гэта ніколі так не фармавались фемінітывы у беларускай мове. Гэта как бы парушае некую логіку моўную. З іншага боку, я рады, што ёсць і ствараюцца новыя словы. Я адкрыты в плане словатворчасці. Я рады, што маладое пакаленне гуляецца з беларускай мовай. Это вельмі добра. Але з іншага боку, мяне не то, што здзівіла, але я падкрэсліваў вось гэтай в інтэрв'ю думку Евгении Доўгай аб тым, што она сказала, што беларускай мове няма фемінітыву, якія папісывалі жанчыну, якая выйшла з вязніцы. Але я как мовазнаўца, гісторык мовы, сацыялінгвіст, я ведаю, што ёсць такія словы, они в дыялектах былі, яны ёсць альбо нават самае такое тыповае, хоць оно і не прыжываецца, як сцвярджае спадар Вячорка, але оно з 80-х 90-х гадоў вядома, это вязніўка альбо вязнёўка. В дыялекта кажуць вязніўка, палітвязніўка, вязніўка гулагу і гэтак далей. Я тут спасылаюсь на мовазнаўцу Алеся Каўруса, вядомы мовазнаўца беларускі, які вось недавно памёр, але ён таксама аўтарытэтны, які фіксаваў гэтае слово. Пісаў, што вось у дачыненні да жанчыну, напрыклад, да Ларысы Генію, што таксама казаў вязніўка, палітвязніўка, вязніўка гулагу. Таксама в дыялектах сустракаюцца, напрыклад, вот зноў жа тут сцежкі нашы скрыжоўваюцца. У віцебскіх дыялектах казалі вязнярка. Напрыклад, моя бабуля карбацкая, она казала вязнярка. Жанчына, якая выйшла не толькі гулагаўская, всялякая вязнярка. Але, конечно, гэта дыялектныя формы. Мы заўсёды шукаем формы цэнтральныя, формы, якія мажліва знайсці в слоўніках. І вельмі цікава варта падкрэсліць, трэцяя форма была спроба у афіцыйным правапісе в слоўнікі ўвесці слова вязніца.
То бок вязніца, то бок слова адно і тое, толькі націскі розны. Вязніца гэта як турма, а вязніца націск на я. Гэта жанчына з вязніцы. Але слова сапраўды, і тут варта пагадзіцца з спадаром Вячоркаў, слова не прыжылося. Яно было зафіксавана ў слоўніку, але его ніхто не ўжывае. То бок могуць зафіксаваць, прыдумаць, але цікава, што бачыце, нават інстытут мовазнаўства слоўнікі ўвёл гэта слова. Значит, працаваў з фемінітывамі, прапаноўваў фемінітывы для апісання жанчыну, бо была з'ява. Было дастаткова шмат жанчынаў в турмах, гулагах і гэтак далей. То бок былі словы вязнярка, вязнеўка, вязнёўка, і нават сустракалось слова в іншых дыялектах вязнічка. І вот тое слово, якое не прыжылось, вязніца. То бок нават 4 словы, в прынцыпе, в беларускай мове ёсць, але вось яны чамусьці мала ўжывались і мала выкарыстоўвались, і таму гэта сапраўды дало легітымнае права Евгеніі Доўгай і каляжанкам стварыць новае слово. Я толькі рад, што гэта разнастайнасць існуе. Канешне, узнус пакажуць, якое слово прыжывецца. Я толькі рады даць, сапраўды могуць быць выключэння. Мажліва, сапраўды все вот гэтыя 4 словы знікнуць, а як не парадаксальна, а палітвязанка прыжывецца. Час пакажет, але вось на дадзены момант у нас ёсць 5 фемінітываў, якія маглі апісаць жанчыну, якая выйшла з вязніцы, з турмы, і каб не выкарыстоўваць слова турэмніца, астрожніца, ну такія ўжо, да, састарэлыя словы. Вось у нас ёсць 5 словаў, якімі варта працаваць і актыўна выкарыстоўваць, але паўтаруюсь, што найбольш актыўным і найбольш такі мае сілу прыжыцца і стаць папулярным, это вот слово зафіксаванае Алесем Каўрустам, это слово вязнівка, вязнёўка, якое сапраўды выкарыстоўвалася в тэкстах і нарады ў беларускім рады ў 90-е гады, якое яго актыўна выкарыстоўвалі. Ну і потым вось слово таксама сапраўды могуць паміраць, могуць жыць доўга, альбо могуць жыць некалькі дзён. Зноў жа мы, вось я калі лавіў, я налавіў вось цэлых 5 словаў для апісання, да, жанчыны, каб пазначыць кабету зняволеную альбо былую зняволеную, якая сидзела у вязніцы, у турме альбо ў астрогу. Дзякуй вялікі, Владзік. Хоць такая тэма трохі складаная і журботная для нас, але вельмі такая істотная. А я ўжо чакаю наступнага тыдня, каб пазнаць, а што за неспадзелку ты для нас падрыхтаваў тады. Дзякуй. Дзякуй. Дасылайце нам свае слоўкі ў каментарах ці на электронную скрыню Беларусь.FM. Адрас можна знайсці ў тэксце да гэтага эпізоду. Да сустрэчы на наступным паляванні ў падкасце «Лоўца слоўцаў» на Беларусь.FM.